Добрый день, паважаныя госці. Сёння ў рамках праекта «Кожная пятніца роднае сваё» мы сабраліся ў гэтым невялічкім музейным пакоі аддзела рамёстваў і традыцыйнай культуры аграгарадка Геранёны, каб правесці тэматычную этнапраграму «Беларуская вясёлка колераў». Сёння вашай увазе будуць прадэманстраваны некалькі майстар-класаў. Гэта і па вязанню кручком, гэта і вышыўка, і ткацтва паясоў. І хочу сказаць, што сёння ў нас прысутнічае, як вы бачыце, дае майстар-клас моя вучаніца, удзельнік гуртка спадчыны па саломапляценню і ткацтву Алеся Буклярэвіч. Потым бліжэй падыдзеце. Таксама у нас сёння прысутнічаюць ансамбль народнай музыкі песні «Даўніна», з якой мы разам будзем з вами спяваць прыгожыя беларускія песні. Дзеці, сёння мы з вами правядзём майстар-клас, зробім вось такога невялічкага коніка. У нас гэта год. Які год? Год, правильно, год коня. Таму зараз мы паспрабуем зрабіць вось такога коня. Тулін голас спяваў мне песню народнай мове ў дзяцінства час. І я з гадамі усведамлялась, яна ж не горшая у нас. Яе пазнаю я яшчэ здаля, не милую, як родная земля, гучить напевна бы мелодия, говорка белорусская. Вялікае дзякуй усім прысутным, хто сёння быў разам з намі, за залатыя рукі нашых майстроў, за цудоўныя беларускія песні. Без мінулага няма і будучага.